Вас вітае інфармацыйная служба тэлеканала МКТБ і я, Ірына Габруковіч. У эфіры навіны «Час мясцовы». Сёння ў выпуску. Спартыўныя традыцыі, якімі мы ганарымся. У Маладзечні ушаноўвалі удзельнікаў абласнога свята, прысвечанага Дню работнікаў фізічнай культуры і спорту. Таленавітыя, прыгожыя, працавітыя. У нашым горадзе далі старт праекту «Жанчына Міншчыны і яе справа». Заплаціла за сталовыя прыборы ў некалькі разоў даражэй, чым яны каштуюць на самай справе. Ахвярай махляра стала жыхарка Маладзечна. Маштабнае абласное свята ў гонар Дня работнікаў фізкультуры і спорту сабрала ў Маладзечні легенд, герояў і тых, хто толькі пачынае свой шлях да Алімпу. Фае палаца культуры ў Маладзечні ператварылася ў музей спартыўнай славы. Тут і экспазіцыі дасягненняў, і кубкі раёнаў, і інтэрактыўныя зоны. Желаю всем здоровья, новых успехов, новых побед, новых вершин. Тем более, что сейчас, в общем-то, появилась такая замечательная возможность опять представлять страну на международной арене официально, с флагом, с гимном. Но, наверное, проснулись там и в Европе, есть умные головы, наверное, поняли, что это значит для тренера, для спортсмена, для страны. Впервые собрались, областной, сделали праздник такой со всей области, собрали. Я поздравляю всех наших и ветеранов, и действующих тренеров, спортсменов, все наше руководство с этим, я скажу, что спортивным большим праздником, потому что все зависит от нашей даже и поколения, которое мы воспитываем, это будущее нашей страны. И тоже, я думаю, что это влияет на это наш праздник, как бы говорится. Все будут довольны. Першы намеснік міністра спорту Александр Дарахович, намеснік старшыні Мінаблвыканкама Александр Ільясевіч і начальнік управлення спорту Роман Кузняцоў гаварылі пра галоўнае – Міншчына – флагман масавага спорту. У нас в области культивируется 41 вид спорта, из них 35 олимпийских. Ну, конечно же, мой любимый – это футбол. Также действительно пытаюсь участвовать в каких-то спортивно-массовых мероприятиях, забегах, велопробегах. То, что сегодня позволяет нас держать в тонусе и как глава нашего государства личным примером показывать любовь и преданность спорту. Что важнее, командный дух или какой-то личный вклад? Все в комплексе, наверное. Мелочей не бывает, и любая победа и любой результат складывается из тех определенных нюансов и мелочей, которые сегодня могут быть в том или ином виде спорта. Мінская вобласць лічыцца адным з галоўных цэнтраў спартыўнага жыцця краіны. І як вынік, высокія дасягненні як на нацыянальным, так і на міжнародным узроўнях. Спартыўная палітыка вобласці сёння накіравана на развіццё прафесійнага спорту, дзіцяча-юнацкага рэзерву і масавага фізкультурнага руху. Очень приятно слышать о том, что наша область с точки зрения инфраструктуры, с точки зрения побед в лидерах. Это исключительно благодаря вам, уважаемые друзья. Спасибо вам за этот труд, за упорство и искреннюю любовь к делу. Ганаровыя госці – алімпійскія чэмпіёны розных пакаленняў. Антаніна Кошаль, Уладзімір Камінскі, Канстантін Шаравараў, Антон Кушнір, Антон Смольскі сёння не атрымалі ўзнагароды, але атрымалі галоўнае – прызнанне залы. Самыя гучныя апладысменты дасталіся нашым землякам. Маладзечанскі раён сабраў багаты ўраджай узнагарод. Ірына Ігнатовіч, галоўны спецыяліст аддзела спорту, адзначана падзякай старшыні аблвыканкама. Ганна Парадоўская, якая ўзначальвае раённую арганізацыю ветэранаў спорту, атрымала ўзнагароду ад алімпійскай чэмпіёнкі Антаніны Кошаль. Вольга Тиханович, начальник отдела спорту Маладзечанскага райвыканкама, адзначана ганаровай грамотой управления спорту Минского областного выканаўчага комитета. Желаю процветания нашей спортивной Маладзеченщины, чтобы каждый из нас и дальше работал на процветание нашего спорта, процветание здорового образа жизни наших детей и нашего населения. Таленавітыя, прыгожыя, працавітыя. Даведацца падрабязней пра жыхарак Мінскай вобласці, які ўносяць вялікі ўклад у развіццё рэгіёна, можна дзякуючы выставе «Жанчына Міншчыны і яе справа». Пляцоўка адкрыта ў фае прадпрыемства «Электрамодуль».
Менавіта ў Маладзечне далі старт маштабнаму праекту абласной арганізацыі грамадскага аб'яднання «Белая Русь». На фотаздымках прадстаўніцы самых розных прафесій. Трактарыст-машыніст, пісьменніца, спартсменка, настаўніца, кіраўнік прамысловага прадпрыемства і шмат іншых. В этом году оргструктурами Минской областной организации проводится много самых разнообразных мероприятий, конкурсов, проектов, диалоговых площадок, круглых столов, реализуя которые мы хотим, чтобы 2026 год стал не просто красивой датой, а по-настоящему запоминающимся, наполненным событиями и смыслом. Наша задача сделать так, чтобы этот год остался в памяти, в истории и в уважении к женщинам всей нашей страны. Старт праекту далі 15 мая у Дзень сям'і, падкрэсліўшы такім чынам важную ролю жанчыны як захавальніцы хатняга ачага. Собирая эти истории, мы хотим их сохранить, рассказать. Истории женщины, которые своим трудом, талантом, инициативой, общественной активностью стали примером для других. Чтобы о них узнали не только в том районе, где они живут, но и во всей Минской области и в нашей стране. Праект працягне свой шлях па іншых рэгіёнах. Месцам правядзення будуць пляцоўкі розных арганізацый і прадпрыемстваў. А фінальным акордам выставы ў кожным горадзе стане правядзення дыялогавых пляцовак з удзелам тых жанчын, якія ўпрыгожылі сабой гэты праект. Пасля завяршэння выставы ў Маладзечанскім раёне эстафету падхопіць Воложанскі. Заплатила за сталовыя прыборы ў некалькі разоў даражэй, чым яны каштуюць на самай справе. Ахвярай махляра стала жыхарка Маладзечна. У адзін з вечароў незнаёмы мужчына прапанаваў падвезці яе дадома. Падчас паездкі ён паказаў пасажырцы набор сталовых прыбораў і пераканаў, што гэта прадукцыя вядомай фірмы «Цэптар». Ён прапанаваў жанчыне купіць набор нібыта па вельмі выгаднай цане. Маладзечанка паддалася на ўгаворы і перадала $100 США, 100 еўра і 100 беларускіх рублёў. Ужо дома яна уважліва разгледзела пакупку і зразумела, што сталовыя прыборы выраблены зусім іншай фірмай і прадаюцца значна танней. У ходзе судовай таваразнаўчай экспертызы устанавілі, што іх рэальная цана складае каля 300 рублёў. Жанчына звярнулася ў міліцыю. Ва ўпраўленні Дзяржаўнага камітэта судовых экспертыз па Мінскай вобласці нагадалі, што пакупка тавараў з рук амаль заўсёды азначае адсутнасць якіх-небудзь гарантый і павышаную рызыку стаць ахвярай махляроў. Хутка лета, а значыць наперадзе водпускі і адпачынак. Асаблівая ўвага дзецям. У прыярытэце дзейнасці зацікаўленых ведамстваў і структур умацаванне здароўя малышоў і школьнікаў, падтрымка найбольш неабароненых сем'яў. Многія бацькі імкнуцца выкупіць дзецям і падлеткам пуцёўкі ў аздараўленчыя лагеры. За час летніх канікул кожнае дзіця можа пабываць на розных зменах. Будуць працаваць і санаторыі. Паправіць здароўе па медыцынскіх накіраваннях могуць дзеці і дарослыя. Першыя змены ў аздараўленчых і школьных лагерах пачнуць сваю дзейнасць ужо з пачатку чэрвеня. Зараз вядзецца падрыхтоўка карпусоў да заезду выхаванцаў. На правядзенне летняй кампаніі дзяржавай заўсёды выдзяляюцца значныя аб'ёмы фінансавых сродкаў. В 2026 году детские лагеря Беларуси готовятся принять более 400 тысяч детей. При этом только в Маладеченском районе планируется оздоровить почти 6 тысяч детей в воспитательно-оздоровительных и спортивно-оздоровительных лагерях. Так, в лагерях с дневным пребыванием 3557 детей, с круглосуточным еще 831 ребенка. За летний период дети могут оздоровиться с госдотацией в лагерях 3 типов. В дневном продолжительностью 15 дней, в палаточном, как передвижном, так и непередвижном лагере, и в стационарном круглосуточном продолжительностью не менее 15 дней. Бесплатным оздоровлением будут обеспечены дети-сироты. Для льготной категории детей из местного бюджета будут выделены средства на доплату за путевку при условии оплаты родителями не менее 10% от полной стоимости путевки в стационарные лагеря и не менее 5% в лагеря с дневным пребыванием и палаточные лагеря. На территории Маладеченского района будут функционировать с государственной дотацией стационарные воспитательно-оздоровительные лагеря, такие как Иволга, Горизонт, Лесной, Подорожник и Бригантина. Порядок получения путевок стал проще. Алгоритм действий следующий. Первое. Выбрать лагерь, куда вы хотите отправить своего ребенка. Второе. Обратиться туда самостоятельно
И третье – заключить договор о приобретении путевки. Дотация в такие лагеря начисляется автоматически, без предоставления дополнительных заявлений и документов. Наперадзе падрабязны прагноз надвор'я. Вы можете сачыць за выпусками новин на нашем сайте tvs.by, YouTube-канале, у социальных сетках УКонтакте, Одноклассники, Инстаграм, Трец, у Телеграм-канале МКТБ. А я з вами развітваюся. Усяго добрага і да хуткай сустрэчы.